Хадіс 6. Дазволенае – халяль і забароненае – харам. Паведамляецца, што Абу Абдулла ан-Ну'ман ібн Башир, хай будзе задавалены ім Аллах, сказаў: «Я чуў, як пасланец Аллаха, мір яму і благословення Аллаха, сказаў: сапраўды дазволенае відавачна і забароненае відавачна, а паміж імі знаходзіцца сумненнае, адносна якога шмат хто з людзей не мае яснага ўяўлення. Той, хто пільнуецца сумненнага, вызваляецца ад яго дзеля захоўвання сваёй рэлігіі і свайго гонару. А той, хто займаецца сумненным, прыйдзе і да здзяйснення забароненага, бо ён падобны да пастуха, які пасвіць каля ахоўнага месца свой статак, які вось-вось апынецца там. Кожны ўладар абавязкова мае такое ахоўнае месца, а ахоўным месцам Аллаха з'яўляецца тое, што ён забараніў людзям. Сапраўды, ёсць у целе чалавека кавалачак плоці, які, будучы добрым, робіць добрым і ўсё цела, а будучы нягодным, прыводзіць в нягоднасць і ўсё цела. І сапраўды, гэтым кавалачкам з'яўляецца сэрца.